Вучаніца 9 класа Бывалькаўскай сярэдняй школы імя Кузьмы Пятровіча Грыба Трошкова Алеся. Аркадзь Куляшоў, «Кровавая баллада». Ні хмурынкі, ні ветрыка. Ад Ляскавіч да Петрыкава толькі 40 галасоў над маўклівасцю лясоў. 40 дзетак малалетак, 40 чаек у адчаі. Нашы маткі так крычалі, што завяла 40 кветак. Цыц, Рыгорка, не раві. Колькі ў цябе крыві? Трохі возьмуць і дамоў. І нашто ім наша кроў? Ні хмурынкі, ні ветрыка. Ад Ляскавіч да Петрыкава толькі 40 галасоў над маўклівасцю лясоў. Толькі гэркаюць аўчаркі, канваіры, шнэль, цурук, і прытушваюць цыгаркі аб далоні нашых рук. Наплыве ўспамінаў дым, зноў убачу, нібы надоечы, як хапаюць нас па адным і да шубы прывязваюць стоячы. Хліпнеш раз, хліпнеш два, хліпнеш тры. Пырсне кроў у літровую банку, і патухне сонца ўгары зранку. Не чапайце сястрычку маю, не чапайце. Лепш ляшу вас жывым, вы мяне закапайце. Кроў вазьміце да дна, кроў вазьміце. Толькі Верку дамоў адпусціце. Мільгаў свет у чорных плямах. Я на траву валіўся ніц. Навотліў біў у сэрца прама крывавы шпрыц. Калі ж канчаліся трызненні, у сонным, хісткім праясненні матулю бачыў я. Яна ішла кудысьці, нешта пела, але на рукі не хацела ўзяць мяне. Я крычаў, крычаў, пакуль не замаўчаў. Няўжо гэта наш зарачанскі бор? Вунь дзядзька Андрэй, касцёр. Няўжо гэта моя нага, рука? О, як хочацца малака. А дзе ж Рыгорка, Верка, Надзя, Зоська, Антосік, Клава, Ядзя, Міхаська, Міколка, Янінка, Адам? А дзе ж гэта я сам? Ляцела 40 сарок. Гэта казка? Праўда, сынок.